Прывітанне, даражэнькія. Як ніколі я затрымаўся ажно на 5 хвілін, прабачце, так бывае. Нешта тут пастароннія гукі былі, прыходзілася іх крышачку прыбіраць. Итак, сегодня я хочу поразмаўляць про то, что такое протесты у нас. Что такое протесты в Грузии, в Сакартвело. Хотя, калі улічыць, что я тут живу, то и теперь это и у нас, на дадзены момент. У нас вельмі шмат людзей сярод наших беларусаў разважаюць, ці варта, ў прынцыпе, про гэта хоць як-то гаварыць, ці варта удзельнічаць у чым-то. Ну, адны людзі за, іншыя людзі катэгарычна супраць, маўляў, гэта справа Картвелаў, мы можем толькі спачуваць, але пытанне-то ў тым, што незалежнасці ад таго, удзельнічаем мы, не удзельнічаем, на нас гэта таксама сказваецца. Напрыклад, непропуск на мяжы падчас абвастрэння пратэстаў нас, беларусаў, падчас візарана, у тых, у каго няма віда на жыхарства. Напрыклад, складанасці з фінансаваннем, якое прыходзіць часткова з-за мяжы на нашыя прасторы беларускія. Вось так, напрыклад, закрыўся медыяхаб. Это толькі адна з прычын, але тым не менш, гэта адна з прычын, чаму гэта установа перастала працаваць, а там збіралась куча беларусаў, якія ладзілі рэгулярна кожны тыдзень па некалькі імпрэз, прагляды кінафільмаў, перакладзеных на беларускую мову, нетворкінг, час ад часу штосьці іншае бывала. Цяпер гэтым усім ініцыятывам прыходзіцца шукаць месца. Хтосьці знаходзіць часовае месца, а хтосьці не знаходзіць. Кропка ў Тбілісі таксама заявіла, што пасля Новага года закрыецца. Гэта ўсё менавіта пад уздзеяннем таго, што адбываецца ў Сакартвело. І не важна, ці ўдзельнічаем мы ў гэтым, оно на нас сказваецца. Поэтому хаця б выказацца пра гэта проста абсалютна неабходна. Да таго ж я бачу, што куча людзей, якія тут не жывуць, в той жа Украіне, тыя ж беларускія спікеры выказваюцца і часам расказваюць, ну, як па мне, крышачку такія рэчы з налётам дзічыны. Яны бачаць, канешне, праз сваю прызму і праз то, што змаглі знайсці недзе в інтэрнэце. Дарэчы, бачу, што крышачку людзі падцягнулись. В дадзены канкрэтны момант я не буду адказваць на пытанні. Спачатку раскажу то, што запланаваў, а недзе праз паўгадзінкі, я так думаю, вернусь і раскажу, адказы дам на все пытанні. Пытанні пішыце, так будзе цікавей нашмат. Дарэчы, калі не ў Беларусі, чтоб не было рызыкі, паставьте падабаечку, подпишитесь, калі не подписаны на канал, и оставьте коммент. Я то еще не экстремист, але ж у нас все перестраховываются. І ніхто не ведае, калі ім станеш, таму, хто ў Беларусі, мабыць, гэтага всего не рабіце. Просто глядзіце, калі цікава. Прабачце. Ну, дык вось. Я выступаю за то, что все ж трэба хаця б асвятляць то, што адбываецца тут. Плюс я не раз ад самых розных Картвелаў чуў такую штуку. Дарэчы, не толькі цяпер, чуў я яе давно, што яны хочуць, чтоб мы хадзілі, удзельнічалі, хаця б просто пастаяць, падтрымаць маральна, прынесці той самай кавы, пячэнькі, яшчэ што-небудзь на іхнія акцыі, ці хаця б просто паказацца, што мы такія, таму што, як мне некаторыя з іх гаварылі, калі вы тут жывяце і вам не цікава, што тут адбываецца, то чаму вы думаеце, што нам павінна быць цікава, чаму вы тут і што з вами адбываецца? Покажите, что вам цікавы мы, и мы пачнем цікавіцца вами. А є еще такая файная наша беларуская прымаўка: кинь за собой, знойдзеш перед собой. Чулі? Ці по-іншаму,
У іншых народаў є такая прымаўка: рабі добро, кідай яго ў ваду. Поэтому рассказывать, як мінімум рассказывать, дакладна є сэнс. Так, ну, а цяпер, што ж тут адбываецца? Некаторыя зараз задались пытаннем, што ж пасля выбараў асобых пратэстаў ніякіх не было, і тут раптам такое абгастрэнне, ледзь кожны дзень не адбываецца міні-вайнушка ў Тбілісі. Ну, пачнем з того, што не кожны дзень. Апошнія дні больш акцый 3 разы з 10 дзён не разганялі. Вось гэту ноч, перад гэтай ноччу разагналі, а там яшчэ 2. Чаму да гэта разганялі, а пасля не спыніліся? Пытанне, канешне, вельмі цікавае. Маё меркаванне, што проста не хапае рэсурсу цяперашнім кантралюючым уладу структурам. Некалі мне давялося сутыкнуцца, не буду называць хто, на всякі выпадак, час, таму што рэпрэсій да сваіх таксама пачынаюць застасоўваць прадстаўнікі грузінскай мечты. Дарэчы, калі задаецесь пытаннем, чаму я іх не называю па-беларуску, паглядзіце мінулы стрым на падобную тэматыку, я там патлумачыў. В маім разуменні яны проста не заслугоўваюць таго, щоб іх гаварыць па-беларуску. Гэта чыста то, што заслугоўвае расійскае гучанне. Грузінская мечта. То моя пазіцыя. Ну, дык вось, гаварыў з былым дзяржаўным службоўцам, даволі відным тут вот Джарыі ў свой час, наконт таго, што будзе, калі ў вас пачнуцца вельмі моцныя пратэсты. Чалавек даказваў, што рэсурсы сілавога недастаткова. І хутчэй за ўсё так яно і є, калі ўлічыць, што рэальна разгоны бываюць толькі ў Тбілісі. Цяперашнія разнастайныя акцыі пратэста праходзяць па ўсёй Сакартвэла, нават в некаторых мястэчках, в якіх всього 3000 жыхароў. І прытым праходзяць больш-менш рэгулярна ўсюды, як я зразумеў, назіраючы за навінамі з каналаў, якія пра гэта расказваюць, картвельскіх каналаў. А в крупных гарадах, такіх як, напрыклад, Батумі, гэта кожны дзень адбываецца якая-то акцыя. І так чаму ж выбухнулі пратэсты вось літаральна цяпер? Выбухнулі яны таму, што прадстаўнікі цяперашняга, я думаю, ўсё як назваць, щоб нікога не абразіць і щоб было максімальна дакладна. Ну, скажем так, таго, што называецца цяпер парламентам. Чаму яго нельга назваць да канца легітымным, раскажу крыху пазней. Дык вось, яны 28 лістапада прынялі пастанаўленне аб прыпыненні руха в Европу і супрацоўніцтва з Европай. Дзіўна, чаму прынята была гэта вось цяпер, а не крыху пазней, калі это у мяне прывіды ходзяць, а не вот зараз прывід зноў прыйдзе. Оп, бачылі? Прикольно, правда? Ну, бывае. Дык вось, дзіўна, чаму яны не дачакались, калі яны поўнасцю структуру ўлады пад сябе падбяруць, а 14 снежня павінны адбыцца выбары новага прэзідэнта, і ўжо вырашана, хто будзе прызначаны гэтым прэзідэнтам. І, ў прынцыпе, тады поўнасцю была б замацаваная структура ўлады, і можна было б сказаць, што вось поўнасцю все нашы прадстаўнікі выступаюць за. Яны не дачакаліся, яны зрабілі гэта больш чым за паўмесяца да прэзідэнцкіх выбараў. Чаму? Гэта можна толькі гадаць, ніхто не можа сказаць рэальную прычыну. Каго-то трэба расстраляць вось этой штучкай, хто глядзеў мои стрімы, ведаюць, што мне персанальны міні-вадамёт, і тут є каго паганяць. Пакуль што. Да, часам як Лукашенко
альбо Іванішвілі. Зараза. Кепскі чалавек, правда? Ну, дык вось, і гэта пастанова вельмі абгастрыла сітуацыю ў краіне, людзей гэта вельмі ўчапіла, і людзі пачалі выходзіць на эмоцыях вельмі масава па ўсёй краіне. Але тут одно пытанне. Чамусьці выглядае, што вось пратэстаў з 26 кастрычніка до 28 лістапада не было. Ну, пачнем з таго, што гэта не так. Просто все пратэсты былі арганізованыя апазіцыйнымі партыямі і выходзілі на гэтыя пратэсты за выключэннем некалькі разоў в асноўным прыхільнікі гэтых самых партый. Па гэтаму пратэсты былі менш масавымі. Здаецца, масавы на больш чым 100 тысяч, а па меркаванні картвельскіх журналістаў 200 тысяч, быў толькі пратэст, здаецца, 27 кастрычніка, адзін. Але людзі выйшлі, гэта вельмі нагадала нашым беларусам, якія ўдзельнічалі ў плошчы 2006, як людзі выйшлі масава, пастаялі гадзіну, і пасля гэтага арганізатары сказалі: «Вы показали сваю сілу, расходзімся». Прикольно, конечно, прогучало, ну, их выбор. И далее протесты были довольно локальные, максимум на пару тысяч человек. Там-сям, максимально у парта бунтовали институты некоторые, в приватности Тбилисский державный университет. Спрабавалі двойчы на Руставелі ставіць намёты і намётавы гарадок. Ён аднойчы нават прастаяў больш чым адныя суткі, потым іх снасілі, і як толькі з'яўляліся касманаўты, іх тут называюць рыбакопамі, пратэстоўцы проста сыходзілі, каб не правакаваць і не пераводзіць силовый вариант дзеянняў. Тут вельмі не хочуць, чтоб силовый вариант разгарэўся. Хотя то, что сейчас адбываецца, уже часткова силовое. Правда, зноў жа часткова з якога пункту гледжання. Па міжнародным стандартам, пакуль не выкарыстоўваецца агнепальная зброя, пратэст все ж мірны. І калі людзі абараняюцца разнастайнымі методами без выкарыстання агнепальнай зброі, то лічыцца, што гэта мірны пратэст. Нават калі дзесьці штосьці падпальваюць. Калі гэта не машыны і не якія-небудзь будынкі, крамы невінных в этом людзей. Бо гэта ўжэ называецца пагромы. А калі проста вогнішча распаленае дзе-небудзь на дарозе, гэта па міжнароднай класіфікацыі не лічыцца гвалтоўным пратэстам. Вось тыя ж самыя пратэсты в Украіне Майдан 2013-2014 гадоў па всем класіфікацыям міжнародным, як это кому-то будзе не дзіўна чуць, ён не лічыцца гвалтоўным, таму што людзі в асноўным абаранялись. А вось улада, так як яна мае большы сілавы рэсурс, любыя метады з выкарыстаннем спецсродкаў, яны лічацца гвалтоўнымі. Па гэтаму вось то, што зараз адбываецца з боку прадстаўнікоў пакуль яшчэ, ну хай будзе ўлады, мабыць, прадстаўнікоў улады. Дык вось гэта лічацца гвалтоўнымі разгонамі. Ну і вось пратэсты до 28 лістапада худа-бедна неяк пракатвались, былі больш масавымі, менш масавымі, але яны затухалі. І ў прынцыпе яны не выклікалі асобай цікавасці ні ў людзей, як я зразумеў, ні ў міжнародных медыа. Толькі свае медыа это асвятлялі. Самае непрыемнае, што я чуў ад тых жа картвельскіх журналістаў, што а што будзе рабіць апазіцыя? А якія дзеянні прадпрыме апазіцыя? Гэта прям нагадвала мне, як до 2020 года было ў нас.
калі людзі гаварылі, вось гэта апазіцыя, яна што-то там робіць, што-то спрабуе, а вось мы. Усе яны нам павінны што-то зрабіць. А мы нічого не павінны. В лепшым выпадку прыйсці на выбары і што-то паказаць. Ну, наш досвед беларускі паказвае, што гэта проста дазваляе ўмацавацца той сістэме, якая ёсць, і ні да чога не вядзе. Людзі могуць чаго-то дамагчыся толькі тады, калі яны пачынаюць разумець, што якая б ні была апазіцыя, нават калі яна вельмі кепская і слабая, зможа чаго-то дамагчыся толькі ў тым выпадку, калі яна будзе падтрыманая людзьмі, народам дадзенай краіны. Калі гэтага няма, гэта ўсё пустыя словы і пустыя дзеянні. І вось менавіта амаль так, за рэдкім выключэннем, я чуў і бачыў да 28 лістапада. Калі ўсё пачало па новому кругу. Акцыі адбываюцца кожны дзень. Пішуць усюды, што 10 начэй супрацьстаяння. Насамрэч, калі крышачку пачытаць туташнія каналы, а часам і прайсцісь па вуліцу, то зразумела, што акцыі праходзяць і днём. Проста ноччу яны становяцца больш масавымі. Але і ў Тбілісі, і ў Батумі, ва многіх іншых месцах акцыі звычайна праходзяць некалькі раз на дзень. Нават паходу якая-то акцыя дайшла до нас, таму што я зараз чую з вуліцы некія харавыя крыкі. Прыкольна. Дарэчы, сёння адбылася адна рэч, якая нават здзівіла. Маі суседзі прыйшлі і сказалі, што перакрыты быў пратэстоўцамі ВОКС. ВОКС – гэта в Батуме такая развязка з кругавым рухам, ад якой в 4 бакі расходзяцца дарогі. Калі перакрыць гэты ВОКС, то ў прынцыпе вялікую частку Батуме можна проста паралізаваць. Ну, дык ось вернемся далей к таму, як праходзяць гэтыя пратэсты. Пратэсты пачалі разганяць даволі такі жорстка адразу. Гэта адрозна ад таго, як было ў Беларусі, але адрозна толькі в тым, якія сродкі выкарыстоўвались і колькі арыштоўвалі людзей. Калі ў нас першыя дні былі арыштаваныя тысячы, па некаторым дадзеным за першыя 3 дні пасля выбарчых пратэстаў у 2020 годзе было арыштавана каля 7 000 чалавек. Людзей размяшчалі ў спартовых залах, на стадыёнах школ, дзе толькі маглі. Таму што месцаў у турмах і изолятарах не хапала. Яны таксама былі забітыя, в камеру з 4 чалавек маглі запихнуць 20. Тут, на шчасце, да такой колькасці затрыманых і блізка не даходзіць, хаця выходзяць людзі зноў жа 100-200 тысяч. Не кідалі светла-шумавыя гранаты ў натоўп, як это было ў нас, не стрэлялі адразу гумавымі кулямі, адразу ж у першыя дні, але вовсю выкарыстоўваюць газ і з гранатамётаў паліцэйскіх закідваюць в натоўп людзей газавыя гранаты. Газавая граната, в прынцыпе, не выбухае, як светла-шумавая, не можа параніць больш, чым аднаго чалавека, в якога попала непасрэдна, але яна пачынае атручваць не менш народу, і па гэтаму я думаю, што гэта не менш жорсткі спосаб дзеяння. Плюс тут вовсю рэгулярна выкарыстоўваюцца вадамёты. Трэба адзначыць, што тэмпература тут некаторыя дні апускалась у Тбілісі да 0. Зноў жа, наколькі я шукаў па міжнародным стандартам, лічыцца непрымальным выкарыстанне вадамёта пры тэмпературы паветра менш плюс 10 градусаў. А тут пры істотна меншай тэмпературы яны выкарыстоўваюцца. Гэта, канешне, вельмі жорстка. Плюс то, як дзейнічаюць сілавікі, развіваецца. Не толькі адбіваюцца ад пратэстоўцаў, а і пачынаюць, як было ў нас, насіцца па вуліцах і затрымоўваць тых, каго ім падаецца є сэнс затрымаць, альбо каго яны могуць.
Пратэстоўцы в долгу не застаюцца, пачалі з першага ж дня выкарыстоўваць піратэхніку, адстрэльвацца салютамі. Я думаю, багата хто бачыў, як нават так званы кулемёт Гатлінга з фейерверкаў выкарыстоўвалі. І відэа, калі гэта выкарыстоўвалася не адзін раз, гэта было распаўсюджана, хай можа не сверхмасава. Але зноў жа гэта толькі в адказ на дзеянні іншага боку. Першымі я не чуў і не чытаў, што гэта выкарыстоўвалі пратэстоўцы. Спрабавалі рабіць барыкады. Праўда, барыкады робяць з таго, што можна сабраць на вуліцах, і зноў жа барыкады ненадзейныя. Іх, калі прыходзяць паліцыянты і тыя, хто там яшчэ ўдзельнічае, у разгонах разбіраюць літаральна за хвіліну. Ну, што скажаш? Як умеюць, так робяць. Добра это ці кепска, не ведаю. Яно є так, як є. Часам можна пачуць, прытым ад саміх жа картвэльскіх журналістаў, што самаарганізацыя ў картвэлаў абыякая, і яны, маўляў, як яны любяць гаварыць, мы ж грузины, понимаете, мы грузины, мы к этому не схільныя. Але то, што я бачу, крышачку гэта знепраўджвае. Прыносяць, знаходзіцца хто і цёплую вопратку, і ваду, і гарачыя напоі. Чуў, як некаторыя крамы, бары пускалі к сабе схавацца, і нават цэрквы, што самае цікавае, людзей, на якіх палівалі сілавікі. Можа, гэта слабей, чым было ў нас. Вельмі магчыма, што зноў жа, па словах картвэлаў, гэта вельмі шмат робяць беларусы, і расейцы прыносяць штосьці. Але тым не менш яно є. Так што сказаць, што самаарганізацыя зусім кепская, я не магу. На мой погляд, гэта не адпавядае рэчаіснасці. Можа быць, яна крыху меншая, чым у нас, але яна є. І яна досыць нармальная. Ну, а цяпер, чаму ж так вось рашэнне о прыпыненні супрацы і спроб далучыцца да Еўрасаюза да 2028 года зачапіла картвэлаў? А тут є некалькі момантаў. Першы момант, што рух да ўступлення в Еўрасаюз прапісаны ў Канстытуцыі. Гэта значыць, што рашэнне о прыпыненні фактычна парушае Канстытуцыю. Правда, оно была подадзена вельмі цікава, як быццам гэта не адмаўляюцца ад руху в Еўропу, а проста яго прыпыняюць да 2028 года. Але, я тут адразу згадваю такую файную штуку, што няма нічого больш пастаяннага, чым часовае. Дарэчы, пераканваўся в этом вельмі шмат разоў. Дарэчы, вельмі цікава. Адначасовыя прагляды 9, а агулам на дадзены момант 18 праглядаў. І 8 адзнак падабае. Я магу сказаць, што это класна для майго канала. Мабыць, я недарэмна заклікаю людзей далучыцца да гэтай трансляцыі. Дарэчы, пішыце пытанні, пішыце, што вы думаеце на гэты конт. Гэта таксама прасоўвае стрым, а я бачу, што толькі адзін чалавек напісаў. На жаль, гэта зусім мала. Так вось, чаму ж так гэта ўзрушыла картвэлаў? Па-першае, записано в Конституции, это пошло супраць Конституции. По-другое, вельмі шмат картвэлаў, насамрэч сотні тысяч, працуюць в Еўрасаюзе і адтуль сваім сем'ям прысылаюць грошы. Є такі міф, што пераважна большасць, ледь не 1,5 мільёна картвэлаў працуе в России. Само собой, гэта інфа, якую распаўсюджваюць зноў жа расейцы.
Недавно я нарвался на канале Тбилиси Лайф, выкладзеная туташнімі міністэрствамі статыстыку. Дык вось, колькасць грошай прысылаемых переводаў грашовых з России 10 в 5-7 разоў меншая, чым тых, што прысылаецца з Европы. Ну, з аднаго боку, можа хтосьці сказаць, да, просто Россия менш грошай зарабляюць. Магчыма. Але пытанне ў тым, што і менш людзей, хутчэй за ўсё, там працуе, прыкладна ў столькі ж сама разоў. І прыпыненне руха ў Еўрасаюз, супрацы з Еўрасаюзам, яно просто выклікае пытанні, а ці не скасуюць в Еўразвязе безвізавы в'езд для картвэлаў, які даволі ўжо багата гадоў існуе. Уявіце, в адрозненне ад нас, беларусаў, щоб потрапіць в Польшу, в Нямецчыну, яшчэ куды-небудзь в Еўрасаюз, картвэлу просто трэба знайсці грошы, купіць квіток і паляцеў, паехаў. Віза ніякая не патрэбна. А што будзе, калі раптам візы стануць трэба? І цяпер некаторыя краіны пачалі прапаноўваць скасаваць візавы в'езд. Цікава, чего-то написали мне, что не обновляется чат. Сейчас проверим, что люди пишут в таким выпадку. Дякую, что поведомил. Просто зайду на стрим с іншага аккаунта в YouTube. Значит, будет что почитать. Ну, гэта калі все расскажу. Ой, сейчас 10 человек глядите. Прям фантастика. Дякую. Ну, дык вось, для гэтых картвэлаў, якія цяпер в Еўрасаюзе, можа здарыцца нечаканая праблема. Ну і плюс для тых, каму яны тут дапамагаюць. Гэта ўжо канкрэтны удар па кішэні звычайных людзей. Плюс багата студэнтаў вучацца в еўрапейскіх вузах. У всіх іх зноў жа могуць узнікнуць праблемы ў сувязі з тым, што будзе прыпынены безвізавы в'езд в Еўрасаюз. І поэтому гэта штука канкрэтна уцепіла людзей. Таму што в адрозненне ад іншых всіх рашэнняў, а насамрэч Канстытуцыя парушалась яшчэ некалькі разоў цяперашнімі прадстаўнікамі грузінскай мечты. Дык вось, гэта кожны адчуў, што гэта яго асабіста учэпіць, яго сям'ю і яго родных. А сямейныя сувязі в Сакартвэла яны нашмат мацней, чым, напрыклад, у Беларусі. Таму для іх гэта уже ўзнікае праблемай, канкрэтнай праблемай. Другі момант, то, што беспошліна куча тавараў пастаўляецца, таго ж самага віна ў краіны Еўрасаюза. І гэта ўсё таксама можа быць скасована, калі Еўрасаюз накладзе якія-небудзь санкцыі, альбо адменіць гэтыя рашэнні. Гэта таксама грашовая праблема. Плюс на праграмы разнастайныя, прытым не толькі падтрымкі каких-то грамадскіх арганізацый, а нават для развіцця фермерскіх гаспадарак. Сакартвэла Еўрасаюз выдзяляў гранты рэгулярна. Наколькі я зразумеў, гэта в год сотні мільёнаў даляраў. І гэта ўсё таксама можа быць прыпынена. Тым больш, што о прыпыненні многіх гэтых праграм уже заяўлена. Таксама багата чого фінансавалі такім жа спосабам Злучаныя Штаты Амерыкі, і пра спыненне гэтага фінансавання таксама уже было заяўлена. Гэта рэальна моцны удар. Моцны удар па кішэні кожнага картвэла, моцны удар па эканоміцы. Эканоміка Сакартвэла меншая, чым нават эканоміка Беларусі. Не кажу ўжо там пра эканоміку Украіны. Магчыма, нават меншая, не гледзячы на блізкія памеры за эканоміку Літвы, поэтому для іх гэта канкрэтны удар.
Плюс стаў пераарыентоўвацца за апошні год вельмі моцна экспорт в Россию всего, что поставляют, что робят в Грузию, в Саакашвілі. Некоторые рэчы раптам пачалі аж в 80% вырабленай прадукцыі. Так, зноў прыйдецца выкарыстаць вадамёт, я так разумею, прабачце. Вернемся. Нехороший человек. Я. Так, ну, выскочила з головы. Сутнасць у тым, што гэта, зноў жа, спрабуюць зрабіць завязванне на адным рынку і адмовіцца ад рынкаў больш прэміальных, якія за тую ж пастаўленую прадукцыю маглі даваць больш грошай. Плюс у выніку рашэння абмежаваць пастаўкі прадукцыі з Саакашвіла в Россию, і, напрыклад, санітарнае ведомство расійскае. Гэта можа быць маленькая катастрофа на сколько-то месяцаў. І вось гэта і падарвала ўсё людзей. Вельмі цікава, што пачалі выступаць в падтрымку пратэстаў, в падтрымку далучэння да спроб вступіць в Евросоюз куча разнастайных ініцыятыў, арганізацый, паслоў дзесяткі, нават 40 дзейсных супрацоўнікаў Міністэрства абароны звольнілись і пашлі ў адстаўку. Пачаўся рух, акрамя пратэстаў вулічных, пачаўся даволі моцны рух, калі людзі проста масава выказваюць сваю пазіцыю і звальняюцца з разнастайных дзяржаўных структур. Гэта пашла эрозія ўлады, але я б адзначыў такую одну штуку, што сілавыя ведомствы гэта не закранула. Былі даказаныя звесткі па развальненні, здаецца, всего 3 ці 4 чалавек. Все астатняе толькі чуткі. Па гэтаму невядома, ці гэта было, ці гэта не. У нас таксама быў перыяд, калі гаварылі: ой, там амапаўцы дзесяткамі звальняюцца. Все, капец, сейчас сістэма рухне. Але доказаў гэтага так і не адбылося. Але в адрозненне ад нас, тут хаця б якая-то частка тых же вайскоўцаў, хаця б маленькая частка, але дзейсных паліцыянтаў на высокіх пасадах заявіла аб тым, што не звальняюцца і не падтрымліваюць гэта рашэнне. Вось менавіта такога у нас не было абсалютна. Гэта таксама розніца з Беларусіяй. У нас сістэма менавіта сілавая была маналітная, на жаль. Больш таго, тут не здарылася і, спадзяюсь, не здарыцца то, што было у нас, калі некаторыя вайсковыя падраздзяленні з першага дня удзельнічалі ў разгоне пратэстаў. Тут пра гэта абсалютна няма ніякай інфы. Ну, вот такая обстановка тут. Дарэчы, пратэсты регулярно разгоняются толькі в Тбілісі. Были пару спроб несмелых в Батуми и в Кутаиси. Больше, акрамя Батуми, нідзе гэтага нічого не адбываецца. І гэта наводзіць на думку, што, магчыма, таксама сілавы рэсурс даволі абмежаваны. Зараз ходзіць багата чутак, што в разгоне пратэстаў удзельнічаюць не толькі рэальныя работнікі паліцыі і, як тут называецца, спецназ, но я так зразумеў, што спецназ это все ж аналог наших внутренних войск. Дзіўна, чаму завецца спецназ, ну, хаця хто як можа прыдумвае, так і называе. І пачынаюць гаварыць пра вялікую колькасць цітушак. Цітушак у нас в Беларусі, дарэчы, ось менавіта цітушак амаль не было. У нас былі в асноўным чыста службоўцы. Таму вот таксама адрозненне. Дзейнічаць пачынаюць ўсё больш жорстка.
Але затрыманых на дадзены момант, здаецца, каля 400 чалавек афіцыйна па ўсёй Сакартвэла. Правда, всіх, кого затрымліваюць, даволі жорстка збіваюць. Вось тут чыста па беларускай схеме. Пачалі даваць адміністратыўныя выракі, 5-8 сутак арышту многім. І вось некалькі дзён таму зрабілі вось натуральна, як в Беларусі. За адзін дзень рэзка наведалі все палітычныя партыі, офісы палітычных партый і грамадскіх арганізацый. І тады адбыліся масавыя арышты кіраўніцтва гэтых устаноў. І вымалась зноў жа тэхніка, прытым тэхніка не толькі кампутарная і тэлефонная відэазапісы, а там маски, рэспіратары і ўсё в такім родзе. Врэшце рэшт, абарона фейерверкамі прывяла да таго, што забаранілі продаж фейерверкаў. Праўда, то там, то сям выкідваюць фота і відэа, што, нягледзячы на забарону, фейерверкі прадаюцца. Некалькі дзён як пачалі глушыць GPS. Пра гэта паведамлялі некаторых тэлеканалаў картвельскіх аператары, што яны не маглі падняць дрон. І вось з тых пор рэальна ні аднаго відэа ці нават фота з вышыні, щоб убачыць, колькі выйшло народу, няма. Гэта хутчэй за ўсё таксама псіхалагічны уплыў, спроба псіхалагічнага ўплыва на людзей, чтоб людзі не разумелі, што іх выходзіць багата. Што здаецца, што табе багата, ты бачыш, чуеш, чытаеш, бачыш сваімі вачамі ў поле сваёй зроку, але паглядзець зверху, як это адбываецца, такога вось уже дня 4, а можа і 5 няма. Гэта, конечно, таксама мінус. Ну, вось, в прынцыпе, все, што я мог на гэту тэму расказаць. Адно незразумела, да чаго гэта дойдзе. Плюс вялікі, што тут цяперашні яшчэ дзейнічаючы прэзідэнт Сакартвэла падтрымлівае і спрабуе закідваць розныя ініцыятывы, што рабіць. Выходзіць, што рэальна палітычная фігура на баку пратэстоўцаў і па меркаванні многіх туташніх аналітыкаў, журналістаў, блогераў, она на дадзены момант адзіная легітымная фігура. Ну, калі ўлічыць, што парламент пачаў працаваць з парушэннем Канстытуцыі, то гэта так і ёсць. Па картвельскай канстытуцыі першае паседжанне павінна было прайсці з галасаваннем не менш, чым 100 дэпутатаў за то, што парламент выбраны і пачынае дзейнічаць. 100 дэпутатаў не было набрана, было толькі прадстаўнікі грузінскай мечты, 89 чалавек. Па гэтаму з гэтага пункту гледжання, ну, ён нелегітымны, трэба прызнаць. Тут няма чаго нават дадаць. Пададзены іск в Канстытуцыйны суд быў зноў жа цяперашняй дзейснай прэзідэнткай о прызнанні выбараў недэмакратычнымі і неадбыўшыміся. Але праз некаторы час суд прыняў рашэнне. Потым зірнем прыняў рашэнне, што не будзе разглядаць гэты позыў. Ну, вось такія штукі. І цяпер чакаем, што будзе далей. Што будзе далей? Насамрэч, непрадказальна. Прадказальна толькі, што хутчэй за ўсё новае абгастрэнне пратэстаў можа адбыцца в дзень, калі будуць, от не хочется сказаць, выбіраць. По цяперашняму новаму заканадаўству павінны выбіраць прэзідэнта не агульным галасаваннем, а прадстаўнікі парламента, дэпутаты. І ўжо нават заявлена, хто гэта будзе, вельмі прарасійскі былы футбаліст. Калі яго прызначаць і паспрабуюць распаўсюджваць заявы, што нелегітымная ўжо на дадзены момант
Нино Зурбашвили. Ну, что я могу сказать? Конечно, это снова же выкличе хвалю протестов. Є померкаванне некоторых туташніх аналітыкаў таксама, в принципе, можно будет при желании, коли про это пытались в комментариях, то я назову, погляжу кто, потому что все имены можно возвернуть и назвать довольно легко. Людей, на яких я спосылаюся. Інфу я, до речі, черпаю, окромя ТГ-каналів, ще з YouTube-канала КСАС Гелевасадзе і з телеканала Сова. Ну и по меркаванню некоторых тут аналітикаў, мінімум 1,5 месяца яшчэ будзе як падліваць в огонь алею в грузінскай мечце, і як мінімум гэты перыяд пратэсты наўрад ці спыняцца. А там уже ці вытрымае той сілавы апарат, які є на дадзены момант у грузінскай мечты, ці не вытрымае, і як акажуць падтрымку міжнародныя структуры. Акажуць альбо не акажуць. Гэта, магчыма, таксама будзе ўплываць. Паглядзім. А пакуль мы, беларусы, весь час думаем, ці зможам мы падчас візарана вернуцца назад в Сакартвела. Сейчас люди, кому в ближайший месяц трэба візараніцца, вельмі в нервовым стане. Ну і ці не справдзіцца, як в адным каменце нашему беларусу на канале КСАС Новости Кавказа написали, что вы все белорусы за 25 год будете выкинутые с Сакартвела. Цікавий, конечно, коммент был. Побачим. Як кажуть, собака брэша, караван ідзе. А як оно будзе, поглядзім. Итак, я наговорил аж 47 хвилин. Теперь до ваших комментов. Тут у меня, по ходу, чат на трансляции не обновляется, поэтому я просто погляжу, кто что написал. Кто что написал непосредственно на ютубе. И подказываю. Так. О! Дзякуй, понаписывали вельмі шмат. Прывітанне, чакаем, губ ціхі крыху. Да, гэты раз не пераправерыў. Гэта мінус. Ну, кропка такая прастора, што, мабыць, і добра, што яна існуе, але знаходзіцца з гэтымі людзьмі мярзотна в адным памяшканні, шчыра кажучы. Ну, гэта ж зноў, каму як. Таксама у нас аксяродак многім не падабаецца, я не в дзікім захапленні. Але часам туды хожу, і пытанне ў тым, калі іншых прастор няма, то добра, што хоць штосьці ёсць. Ну, і цікава, конечно, думка, чаму прям мерзотна. Было б цікава больш падрабязна на гэты конт. О, Маргінес таксама вітаю. Я бачу у твиттары, нібыта першыя атрады самаабароны сапраўды ёсць такое. Першыя атрады самаабароны, я не ведаю, ці ёсць. Я чуў пра заяву такога в Тбілісі, але рэальнага доказа, што гэта ёсць, я пакуль не пабачыў. Я пакуль бачу в рэальнасці асобныя дзеянні асобных людзей, асобных груп людзей, але ці яны арганізаваныя, ці яны не арганізаваныя. Гэта пытанне на засыпку. Але насамрэч, в цяперашняй сітуацыі магчыма і добра, што гэта пытанне до конца немагчыма спраўдзіць. Таму што тады б іх можна было лягчэй знаходзіць і ліквідаваць. Па гэтаму не магу адказаць на гэта пытанне дакладна, не ведаю. Ці варта беларусам пазбягаць пратэстаў у Сакартвела? Ну, я ўжо гаварыў у пачатку стрыма і скажу тут. З аднаго боку,
Размяшчу потым в апісанні гэта стрыма-спасылку. В гутарцы з Раманам Кісляком гэту тэму мы абмяркоўвалі, і як мінімум ён сказаў, што ўдзел у пратэстах і выказванне свайго меркавання гэта не палітычная актыўнасць. Гэта адносіцца да праў чалавека, і гэта тое, на што мы маем права. І Картвэлы большасцю хочуць, щоб мы ўдзельнічалі. Але, зноў жа, гэта адзін бок медалю. Другі бок медалю тое, што цяперашнія кантралюючыя ўлады сілы могуць пачаць нам ствараць праблемы. І пагэтаму тут удзельнічаць у пратэстах, не удзельнічаць, гэта рашэнне кожнага чалавека. Але нават калі удзельнічаць, то ні в якім разе не заклікаць ні да чаго, не прапаноўваць якія-то метады дзеянняў. Максімум прыйшоў, паказаў салідарнасць, пафатаграфаваў, зняў на відэа, прынёс, напрыклад, цёплую вопратку ежу. Все астатняе можна расцаніць будзе як палітычную актыўнасць, і чалавеку можа быць уже з-за гэтага кепска. Пагэтаму я думаю, што калі ісці, то абмяжоўвацца вось такімі дзеяннямі. Прабачце, зноў прыйдзецца за вадамёт. У меня тут свои пратэстоўцы, карты 2. Ну, я думаю, хто глядзіць мои стрымы, ведае, што пакуль яшчэ є, пакуль не раздаў. Дарэчы, калі каму раптам кацянё трэба, прикольныя кацяняты, звяртайцеся. Ім 10-6 месяцаў, уже культурныя, нічого кепскага не робяць, ну, акрамя таго, што часам носяцца і разворачваюць всю хату. Трэба зрабіць публікацыю і на ютубе выкласці фоткі з іх. Магчыма, хтосьці захоча сабе пухнатае стварэнне. Так, ну працягнем далей. Дык гэта ж дурасць звальняцца з ведомстваў замест таго, каб карыстацца ўладай супраць сістэмы. Ой, складанае пытанне, дарэчы. Такую пазіцыю я чуў не раз і ў Беларусі. І падалося штосьці не то. І я не ўпэўнены, што гэта так, з аднаго боку. З іншага боку, хто б казаў? Я вельмі доўгі час працаваў на пасадзе вартаўніка, якая мяне вельмі ўжо напружвала, даволі хірова аплачвалась, і ўмовы былі кепскія, але я ведаў, што знаходзячись там, я магу прасоўваць свае наратывы, в прыватнасці паказваць, што калі ты умееш сопротивляцца, тебе не могуць выкінуць, ну, пакуль не стала, ну, зусім не да закону ў 21 годзе. Гэта псіхалагічны ўплыў на іншых людзей быў, плюс ты можаш дапамагаць людзям. Поэтому, да, цікавае пытанне. Магчыма, в этом сэнс і є, з аднаго боку. З іншага боку, калі раптам все звольняцца, гэта будзе выглядаць як своеасаблівы страйк, і, магчыма, проста стануць недзеяздатнымі куча структур, і прыйдзецца здавацца і прымаць волю народа. Тут пытанне такое. Не знойдзеш адназначны адказ. Супраць сістэмы. Не бачу сэнсу ў гэтых звальненнях. Навошта губляць апазіцыйна настроеных людзей ва ўладзе, асабліва са зброяй. Ну, зноў жа, тое ж самае, што вось я адказаў. І, шчыра кажучы, я не ведаю нават. Вось час я прыкінуў, мабыць, в Сакартвэла гэта мае сэнс. Ці мала сэнс это ў Беларусі? Калі яно было б в такім выглядзе, як тут в Сакартвэла, яно мала б сэнс, безумоўна, у 2020 годзе. І тады, магчыма, і мы перамаглі б. Гэта мае сэнс менавіта ў канкрэтны момант, як я разумею, а не проста па факце. Таму што калі ты збегаеш не тады, калі это ідзе вал такіх дзеянняў ад іншых людзей,
гэта неэфектыўна. Калі ж гэта робіцца кучай народу разам, гэта можа прынесці пазітыўны эфект. Сёння паабяцалі, што забароняць насіць маскі. Да, чытаў. Прыкольна, конечно. А паліцэйскія і цітушкі таксама павінны будуць без масак хадзіць. Прыкольна. Тут, дарэчы, твары хаваць сталі вельмі канкрэтна прадстаўнікі сілавых ведомств. Абсалютна як у Беларусі. Прытым это так даволі рэзка здарылася, я вам скажу. Таму што да гэтага я ніколі не бачыў паліцыянтаў у масцы. Тут я маю на ўвазе ў Сакартвела. Ну, пабачым, што з гэтага выйдзе. Сёння, дарэчы, елку пачалі ставіць у Тбілісі. І вчорашні разгон, думаю, што быў менавіта для таго, щоб ачысціць тэрыторыю і паставіць елку. Ну, гэта зноў жа канспіралогія ад картвельскіх журналістаў. Мне б такі онлайн на стрымах. Марахінез. Ну, калі шчыра, што, такая колькасць праглядаў і каментаў, ці што? Ну, так у мяне таксама не часта бывае насамрэч. Сёння проста я раскідаў спасылку, запрасіў асабіста кучу людзей, і я так разумею, большасць з гэтых людзей прыйшла, плюс хтось з падпісчыкаў, мабыць. І яшчэ раз дзякуй всім, хто прыйшоў паглядзець мой стрым. І калі раптам хто падабайку не паставіў, пастаўце, напішыце яшчэ каменцік. А не подписанные, то подпишитесь. Я давно мару, чтобы у меня было 1000 подписчиков. А ее все нема и нема. Прикиньте, была бы у меня 1000 подписчиков, я вот с этой вот штучки мог бы вести нормальный стрим где-нибудь с какой-нибудь акцией. А так не могу, просто потому что технично YouTube не дает магчымасці каналам, які не мають 1000 подписчиков, вести стрим с мобильной прилады. Ну, только хіба стрим вертикальный. А вертикальный стрим гэта все ж нашмат горш, чым вось такая нормальная горизонтальная картинка. Спадзяемся на Леслі. Леслі. Шчыра кажучы, не зусім зразумеў, хто такі Леслі. О, мяне зараз да гэтага глядзяць 10 чалавек, 13 падабаек. І даволі вялікая колькасць каментаў. О, Барейка, вас прапусціў ваше вітанне. Вітанкі, пастаянны мой глядач. Ну што ж, я нагаварыў уже фактычна на гадзіну, як я і збіраўся. Што ж, я спадзяюсь, было цікава. Хто будзе глядзець в запісе, таксама не забывайце якім-то чынам падтрымаць гэты стрым. Ну, я маю на ўвазе зноў жа падабайку, камент, подписку. І буду закругляцца. Зацягваць сэнсу не бачу. Напишите в комментах уже, калі скончу стрим, про што б вы хотели яшчэ, чтобы я зрабіў что-нибудь подобное. Потому что часам не прыходзіць у галаву, а што цікава людям. Буду чакаць. Да пабачэння, даражэнькі. До новых сустрэч.